Прывітанне, шаноўнае спадарства! Ну што, не стаміліся яшчэ святкаваць? Трымайцеся, гэта справа няпростая, але адказная. Праваслаўных віншую з раством, каталікоў з богаяўленнем. А ўсім зацікаўленым хачу распавесці пра свята трох каралёў. Тых самых вешчуноў-магаў, што калісьці прынеслі падарункі маленькаму Ісусу, і якіх дагэтуль ганяюць жыхары іспанамоўных краінаў як носьбітаў падарункаў для сваіх дзяцей. Гэты выпуск ужо трэці ў маленькім цыкле, прысвечаным зімовым святам. Калі прапусцілі, то спасылка ў падкастцы ды ў апісанні да відэа. Ну а мы пачынаем. Нараджэнне Хрыста суправаджалася астранамічнай з'явай. На небе загарэлася зорка. Гэта заўважылі тры мудраца-мага, што разлічылі месца, над якім гэтая зорка, значыцца, ўзышла, ды прыйшлі да Віфлеема. З сабой яны неслі падарункі. У некаторых ранніх тэкстах гэтых магаў было ажно 12, але хутка колькасць скарацілася да 3. Вяшчуны прынеслі золата, ладан і смірну. Золата – гэта царскі дар, які паказвае, што Ісус – гэта цар цароў. Ладан – гэта дар святару, бо Ісус прыйшоў стаць новым настаўнікам і сапраўдным першасвяшчэннікам. Ну а смірна – дар таму, хто павінен памерці, бо смірну ў старажытным Ізраілі ўжывалі для бальзамавання цела памерлага. То бок прынеслі госці рэчы глыбока сімвалічныя. І я заўсёды ўяўляю сабе твар Марыі, калі яны дораць усе гэтыя крытычна неабходныя любому немаўлятку рэчы. Сам жа факт прыходу вешчуноў адназначна належыць да жанру «болгары ў захапленні». Так называюць прапагандысцкае клішэ маніпуляцый дзяржаўных СМІ в Расіі і Беларусі маёй роднай, а таксама інтэрнэт-мем. Так, публікацыі, якія ўяўляюць сабой падборкі перакладзеных на рускую мову ананімных каментароў да артыкула замежнага выдання аб чым-небудзь звязаным з Расіяй ці Беларусю. Такі фармат з восені 2020 года пачаў актыўна выкарыстоўвацца на сайце РИА Новости. Падобныя фармулёўкі расійскія і беларускія СМІ выкарыстоўваюць для падтрымання іміджу, умацавання веры ўжо падвергнутых прапагандзе людзей і пераканання нязгодных, падаўшы нібыта знешняе пацвярджэнне сваім словам. Эпізод з пакланеннем вешчуноў арганізаваны па той жа самай схеме. Дзесьці, in the middle of nowhere, нараджаецца немаўля. Як паказаць важнасць гэтай падзеі, яе касмалагічны характар? Няхай узыдзе зорка, і самыя адукаваныя мудрацы з іншай краіны, ніяк не звязаныя з групай, дзе адбываецца гэтая падзея, правільна інтэрпрэтуюць яе і прыедуць здалёк, каб засведчыць сваю пашану. Першапачаткова гаворка ішла аб звездаліках, звездачотах з усходу. А ўсё таму, што святло з усходу, ex oriente lux, і святло гэта свяціла заўсёды. Сёння гэта фэншуй ці цыгун, калісьці астралогія ды алхімія. Першая з выяў пакланення валхвоў ці вешчуноў датуюцца 3-4 стагоддзямі нашай эры і былі знойдзеныя ў катакомбах пад Рымам. У сярэднявечных мазаіках Равенны усе тры вешчуны ўсё яшчэ намаляваныя як персы у чырвоных фрыгійскіх каўпаках. Але ўжо з'яўляецца ідэя аб 3 узростах. Да Ісуса з падарункамі прыйшлі безбароды, чорнабароды і белабароды вешчуны. У 10 стагоддзі ў візантыйскім мастацтве з'яўляецца ідэя таго, што гэта не проста мудрацы, але яшчэ і каралі. А на галовах вешчуноў з'яўляюцца кароны. Папулярнасці гэтага сюжэта спрыяла з'яўленне ды распаўсюд кніжкі «Залатая легенда» у другой палове 13 стагоддзя. На гэтай хвале цікавасці, знакаміты залатых спраў майстар, ювелір, эмальер і скульптар Нікаля з Вердэна стварыў раку 3 вешчуноў, самы вялікі рэлікварый заходняй Еўропы, агульнапрызнаны шэдэўр сярэднявечнага мастацтва. Рака гэтая грамадная, шырыня 110 см, вышыня 153, даўжыня больш за 200, 220 падаецца. Яна была зроблена ў 1181
1220 годах для захоўвання ў Кёльнскім саборы мошчаў гэтых трох цароў. У 4 стагоддзі гэтыя мошчы прывезлі з Канстанцінополя ў Мілан, а праз 8 стагоддзяў горад быў узяты і спустошаны войскамі Фрыдрыха Барбароссы. Імператар завалодаў царкоўнымі святынямі і перадаў іх удар свайму вернаму хаўрусніку, кёльнскаму арцбіскупу. У сярэднявеччы такі дар меў не толькі духоўнае, але і матэрыяльнае значэнне. Ну так, мошчы святых прыцягвалі ў храмы мноства паломнікаў і, адпаведна, грашовыя сродкі. Біскуп з трыумфам прывёз мошчы ў Кёльн, і з таго часу яны лічацца галоўнай хрысціянскай святыняй горада. Паломніцтва да мошчаў вешчуноў адыгрывала істотную ролю як у рэлігійным, так і ў эканамічным жыцці Кёльна. Настолькі, што кароны трох вешчуноў дагэтуль упрыгожваюць гарадскі герб. У цэнтры пярэдняга боку рэлікварыя выяўлена Дзева Марыя з немаўлём Хрыстом, да якой злева набліжаюцца 3 вешчуны. Але яны там не адны, да іх далучаецца 4-ы вяшчун. Гаворка ідзе пра германскага караля Атона IV, які ахвяраваў сабору пярэдні бок ракі рэлікварыя, ну і загадаў там выявіць самога сабе, такім чынам сімвалічна дадаў сябе да першых хрысціянскіх каралёў. Ну а справа ад Марыі намалявана сцэна хрышчэння Ісуса ў рацэ Іардан. Памятаеце, у першым відэа, дзесьці там з'явіцца падказка, гэтага міні-цыкла, я распавядаў, што свята Богаяўлення сумяшчала ў сабе візіт вешчуноў і хрышчэнне Ісуса. Вось наглядны прыклад у іканаграфіі. Пярэдні бок ракі здымны. І 6 студзеня ў дзень свята трох святых каралёў яе адчыняюць, і погляду наведвальнікаў адкрываюцца 3 чэрапа, увенчаных залатымі каронамі, якія захоўваюцца ў рэлікварыі. У познім сярэднявеччы паступова ўзнікае ідэя аб этнічнай разнастайнасці вешчуноў. Па чэрапах гэта, канешне, не бачна. Аб тым, што адзін з іх прыбыў з Еўропы, другі з Азіі, а трэці з Афрыкі. Нормай гэты спосаб выявы вешчуноў стане недзе так у стагоддзі ў 15-м. І менавіта тады шырока распаўсюдзіцца звыклая нам ідэя адлюстроўваць аднаго з вешчуноў цемнаскурым. Самы вядомы прыклад, мабыць, гэта вось знакаміты трыпціх Босха. Я яго трапятко люблю за выдатны жывапіс, асабліва на адзеннях мага Гаспара. На мой погляд, вось тут асабліва добра відаць, што мастацтва Босха зыходзіць з паўночнага адраджэння і стаіць на плячах Ванейка, Кампена і, канешне ж, майго любёнага Ван дэр Вайдена. Пры гэтым цемнаскурасць вешчуна не была абавязковай. Істотней было паказаць экзатычнасць яго знешнасці. Вось, напрыклад, панэль сярэдзіны 15 стагоддзя мастака Дірка Баўца. На ёй адзін з вешчуноў раптам намаляваны азіятам. Прычым кучаравым азіятам. Я заўсёды ў поўным захапленні ад гэтай панэлі. Прада датуе гэтую карціну 1465 годам. Гэта значыць да вялікіх геаграфічных адкрыццяў захаду. Гледзячы на яе, я заўсёды думаю, ну дзе ён яго ўбачыў, мастак? І ўвогуле ўяўляю, як выглядала гэтая сустрэча. Я ўяўляю сабе, як Боўц крычыць яму: «Пачакай, нікуды не сыходзь! Я павінен цябе намаляваць!» Мне падаецца, гэта выдатны прыклад таго, як у мастацтве замест сімвалічнага пачынае дамінаваць выяўленчае. Гэта значыць, што мастакам становіцца ўсё цікавей адлюстроўваць рэчаіснасць, а не выкарыстоўваць яе толькі як інструмент для перадачы ідэй. Гэты сюжэт з вешчунамі атрымаў распаўсюд і ў беларускім мастацтве. Самы ранні прыклад, што я знайшоў, гэта пакланенне вешчуноў з дрысвятаў, што датуецца ці не пачаткам 16 стагоддзя. Абраз захоўваецца ў музеі старажытна-беларускай культуры ў Менску, і я вельмі шкадую, што ніколі не бачу яго жыўцом. Другі цікавы прыклад – гэта абраз пакланення пастухоў сярэдзіны 17 стагоддзя.
Тут сюжэт засяроджваецца на папярэднім эпізодзе, ну то бок, калі пастухі спачатку прыйшлі, але на фоне бачна маленечкіх вешчуноў, што едуць да месца дзеяння. Гэты твор захоўваецца ў Дзяржаўным гістарычным музеі ў Маскве. Памятаеце, колькі ўсяго беларускага знаходзіцца ў музеях Расіі? У нас калісьці даўно на пачатку пра гэта нават відос быў. Даволі сумны, але цікавы. Яшчэ адзін вельмі мілы абраз – гэта нараджэнне Хрыстова 17 стагоддзя, якое паходзіць з горада Пружаны. Ікона сумяшчае два евангельскія сюжэты – раство і пакланенне вешчуноў. І вось тут, натуральна, усе вельмі мілыя. Ну паглядзіце на гэтых вала ды асла. Гэта ж натуральна Марк Шагал. Пры гэтым мяне заўсёды заварожвае тая дэталь, што гэтыя звяры граюць важную ролю ў сюжэце, бо сагравалі немаўлятку сваім дыханнем. І вось гэта трапяткое пачуццё, што быццам кандэнсуецца, як пара ад подыху гэтых звяроў, для мяне падаецца галоўным зместам усяго комплексу святаў ды культурных прадуктаў, што былі створаныя вакол гісторыі аб нараджэнні Ісуса. Гэта пачуццё вельмі трапна апісаў мой улюбёны Іосіф Бродскі ў сваіх калядных вершах. На жаль, пакуль што мне не атрымалася знайсці нармалёвы пераклад гэтага верша на беларускую ці самому яго перакласці. Таму ў дадатковых матэрыялах спасылка на тэкст. Рускамоўны тэкст. Ну а я працягну шукаць. Ці пераклад, ці час на тое, каб зрабіць самому. Бо тэма актуальнасці не страціць. Гадавое кола круціцца, і тры вешчуна яшчэ вярнуцца да нас з падарункамі. Але я зраблю гэта дакладна раней за іх. Маю на ўвазе, прыйду да вас з новымі гісторыямі аб беларускім ды сусветным мастацтве. Таму падпісвайцеся ды каментуйце, калі гэта для вас бяспечна. Ірад не дрэмле. І пабачымся неўзабаве каля культуры. Пока-пока.